атрымаў запрашэнне прыехаць у Люблін на гэты фестываль паўдзельнічаць лабараторыі, то я адразу пагадзіўся, але мне трэба было прыдумаць назву для сваіх лекцый. Назва ў мяне атрымалася, як бачыце, такая даволі эмацыйная. Абрыдлыя і несмяротныя. Клішэ і стэрэатыпы на службе нацыянальнай культуры. І, напэўна, я пачну з таго, чаму я абраў такую эмацыйную назву, настолькі экспрэсіўную, чаму абрыдлая. Абрыдлая таму, што з клішэ і стэрэатыпамі я, як у прынцыпе, я думаю, і вы все, жыву з самага дзяцінства. Я нарадзіўся в Савецкім Саюзе, в Савецкай Беларусі в 1975 годзе ў Менску. І дзесьці там, вось на пачатку 80-х, калі мне было, напэўна, гадоў 6-7, Рональд Рэйган, амерыканскі прэзідэнт, і ён сказаў, СССР – гэта імперія зла. Так? І фактычна, калі мы сёння думаем пра гэтыя словы, то мы это разумеем, бо ён меў рацыю. СССР – гэта, безумоўна, імперія зла. Але мы маем на ўвазе справу, натуральна, з клішэ, з палітычным клішэ, імперія зла. То бок імперія зла, ён сказаў пра СССР, ён сказаў пра СССР як пра імперію, як пра дзяржаву, як пра нейкае палітычнае ўтварэнне. Но ён зусім не ўлічваў у гэтым клішэ, што там жывуць жывыя людзі, дзеці, напрыклад, Алешка Бахарэвіч жыве у Менску в імперіі зла. То бок гэтым усё не абмяжоўваецца, гэтым не абмяжоўваецца праблема. Это вельмі спрошчаны погляд на Савецкі Саюз, і на савецкіх людзей, і на тое савецкае мінулае, на гэтую савецкую рэчаіснасць. І вось ты ідзеш у дзіцячы садок, ты ідзеш у школу, ты жывеш далей, і стэрэатыпы акружаюць цябе кожны дзень, асабліва ў Беларусі, асабліва в савецкай Беларусі, лукашэнкаўскай Беларусі. І таму яны, правда, мне абрыдлі цяпер 50 гадоў, і проста вот я не магу, колькі можна з імі жыць. Але яны не смяротныя, таму што я мушу сказаць сёння, што з тымі самымі стэрэатыпамі, з якімі я сустрэўся в дзяцінстве і юнацтве, я і мы все працягваем жыць і цяпер. То бок гэтыя стэрэатыпы неўміручыя, гэтыя клішэ неўміручыя. Яны працягваюць заставацца часткай нашай рэчаіснасці, нашай рэальнасці. І трохі наконт таго, чаму яны на службе нацыянальнай культуры, я бы тут хацеў патлумачыць сваё разуменне слова культура, панятку культура. То бок для мяне культура не абавязкова штосьці пазітыўнае, штосьці добрае. Культура – гэта для мяне все тое, што ствараецца людзьмі для людзей. І ёсць розніца паміж культурай і мастацтвам. Напрыклад, вырошчваць бульбу – гэта таксама частка культуры, але, магчыма, гэта не ёсць мастацтва. І я абсолютно перакананы, што, скажем, у Савецкім Саюзе, у таталітарнай імперіі зла была культура, і яна была даволі добра развіта. У нацысцкай Германіі в 30-х годах існавала культура, хаця мы абвінавачваем нацыстаў у тым, што яны руйнавалі культуру, але не, яны стваралі сваю культуру. Гэта што тычыцца назвы. А цяпер я вельмі гэта люблю, некалькі ілюстрацый. Я все-таки, может быть, не настолько интеллектуалиста, колькі письменник, для меня важно показывать некие живые картинки, некие приклады. Ось 3 короткие истории, 3 такие выразные, як на мяне, иллюстрации. Першая. Мы мусим с вами зараз переместиться в город Вроцлав, польский город Вроцлав, 2021 год. Моя книжка «Сорока на шибенице», мой роман был перекладен на польскую мову. Значит, вышел у Польши этот переклад и трапил у короткий спис, у шорт-лист премии «Ангелус». Такая престижная польская премия. И вот я приезжаю во Вроцлав, як, значит, шорт-листер. Есть іншие письменники, книжки, яких увайшли в шорт-лист. И вот гала, вот уручение премии, урочистая церемония во Вроцлаве. Все в пиджаках, в вечеровых сукенках, у гальштуках. И там на сцене презентуются книги всех шорт-листеров, письменников из разных краин, с Чехии, там, с
афрыканскіх краін, от з Беларусі таксама. Пра кожную кнігу на сцэне расказваецца з дапамогай відэашэрагу. Все вельмі прыгожа. Сцэнар просто супер. Это все показывают, публика в зале глядит, захопляется. Вот. Про кожную книгу было так рассказано довольно подробязно, выразно, с допомогой некого мастацкого концепту. И вот доходит черга до моей книги. И просто на сцене, на экране велизном з'является колючий дрот и кровь. И это все, что организаторы премии вынесли из моего романа «Сорока на нашей колючий дрот и кровь». То бок спрацавала абсолютно стереотипное мышление. Беларусь — это канцлядер, мы маем справу теперь с клише, с абсолютно разным клише. И ничего іншага, в принципе, мы про яе ведать не хочем, не будем. Мы обмяжуемся вот в этом клише, и все как бы ясно. И мяне гэта вельмі параніло, з другого боку, ну, я человек загартован, як, в принципе, все, кто походит из Беларуси, я уже сказал, нас стереотипами не здивишь про нас, мыслят звычайно вельмі стереотипно. Тому некое было вельмі великое расчарование все-таки у меня пасля церемонии. Про всех, як про людей, як про письменников, як про мастаков, и только про меня, вот, с допомогой колючего дрота. То бок моя краина, откуда я походжу, моя мова, моя литература не выкликали ніяких інших асоціацій, апрача колючого дроту і крові. Історія другая. Прага, 2021 год. Ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну делегація білоруських письменників приїжджає у Прагу, каб презентувати чехам свою творчість. Тоді Чехії ще вельми моцно підтримували Білорусь, були програми, стипендії, державная подтримка. И вот увечері концерт, где мы читаем свои тексты и выступает гурт из Беларуси. И чехи чомусь запросили на этот концерт, як приклад белорусского мастацтва, белорусской музыки, гурт «Разбитое сердце пацана». И вот гэтыя старые чешские диссиденты, гэтыя вот классные, насамрэч, мужики, долговолосые, лысые такие. Вони якби чекають, що зараз вийде гурт з Білорусі, з Білорусі, вони змагаються супер диктатури, супер тиранії. Зараз будуть пісні протесту, зараз буде щось, виходить гурт «Розбите серце пацана» і починає на тросяночці співати які попсові пісні. Він подруг такі постмодерністський абсолютно проєкт, вельми веселий, направду, вельми талановито все зроблено. Але я бачив реакцію тих чеських старих дисидентів, що це? Ви чекали щось супроти режиму, супроти Лукашенко, за свободу. Що я не співаю там про малую, про танці, про дискотеки. Ось. А «Розбите серце пацана» ширує на сцені, всі танчать, якби. Все добре, все хорошо, у всіх добрий настрой. Ось. Більше, я думаю, що організатори чеські більше белорусов не запрошали в Прагу с такими проектами. Я думаю, что причина в этом. Ну и третья история, это Грац, война в Украине уже идет, полномасштабное вырвание уже отбылось. Мы сидим у кафе Кёни с Юлей, с нашими сестрами, украинцами, те живут в Граце. Подходит знакомый нашей австрийской знакомой, и она представляет, вот это вот письменники Беларуси, это вот украинские, значит, интеллектуалы тут сидят, музыка, доследчица. И той австрієць на нас так летить і каже, а як от, чого їх там разом сидять? Тут же повномасштабне виховання, в Білорусі ракети по Україні. Як от можуть разом сидіти і каву пити і розмовляти. Для мене це не просто приклад стереотипного мислення, це вже щось навіть страшніше. Це така спроба мислити вельми примітивно. Після того, як я поділився з вами такими історіями, напевно, треба трошечки потлумачити нового. Я думаю, що вам тлумачити це насамперед не треба, але так, от, як зорієнтуватися, про що я сьогодні буду говорити. Що таке все-таки стереотипи і клише? Для мене стереотип – це некий замацований
устойлівае змацаванае ўяўленне пра кагосьці ці пра штосьці, змацаванае грамадскай свядомасці, чалавечай свядомасці, якое насамрэч дае вельмі спрошчанае ўяўленне. І гэта ўяўленне, яно, прычым асаблівасць яго, яно не мусіць змяняцца. Оно як ёсць, оно так і мусіць заставацца. А вот калі мы гаворым пра клішэ, гэта хутчэй тычыцца мовы. Клішэ дапамагаюць нам трансляваць стэрэатып далей. І абодва гэтыя тэрміны, насамрэч, я думаю, што можа хтосьці пра гэта ведае, але мушу расказаць. Абодва тэрміны паходзяць з паліграфіі, з друку, друкарні. Што такое стэрэатып ад пачатку? Гэта слова паходзіць з грэцкай мовы, і стэрэос азначае цвёрды, а тип это адбітак. І што тычыцца клішэ, то гэта таксама з паліграфіі, і гэта таксама нейкія такія адбіткі, з дапамогай якіх набіралі тэкст. У 90-х годах, яшчэ зусім маладым чалавекам, я працаваў у Менску ў газеце «Беларускі трактарастраитель». Ну, это было такое солидное выдание, 3 раза на тыдзень выходило на 8 полосах. И одной из моих задачаў таксама было, калі я дзяжурыў па газеце, по нумеру ездзіць у друкарню на завод. Это была такая друкарня 50-х годов. Сталин яшчэ быў жывы, калі гэта друкарня пачала працаваць, і абсталяванне не змянялася з таго часу. І я бачыў сам на свае вочы, як наборшчыцу такія спецыяльныя, такія лінатыпісткі, сидзелі жанчыны з такімі станкамі і адлівалі такія літары. І гэта, в прынцыпе, ёсць лінатыпы, это в адным як бы сэнсавым шэрагу знаходзіцца са стэрэатыпамі і з клішэ. Так, ну, цяпер я, напэўна, трохі зноў раскажу пра сябе, пра свой досвед. У 2007 годзе пачалася моя першая эміграцыя. Я з'ехаў з Менску ў горад Гамбург. Ужо як пісьменнік, але, можа быць, мала каму насамрэч вядомы. І з самых першых дзён у Гамбургу я сутыкнуўся з тым, што навокал існуюць нейкія стэрэатыпы пра Беларусь. Гэтых стэрэатыпаў вельмі мала, але кожны з гэтых стэрэатыпаў мяне спрабуюць засунуць. Ніхто з немцаў тады не цікавіўся, што я там пішу, што мы там пішам. Мала хто верыў, што існуе нейкая беларуская мова. І все размовы, якія вяліся са мной, як з пісьменнікам, яны былі выключна пра Лукашэнку, пра крывавы рэжым. Мяне чакалася заўсёды нейкае палітычнае выказванне, і абсалютна не чакалася мастацтва. Моя першая эміграцыя вось так і прайшла в нейкіх палітычных інтэрв'ю, в нейкіх такіх чытаннях, падчас якіх мы задавалі толькі пытанні пра палітыку і ніколі пра літаратуру. Потым у 2014 годзе я вярнуўся ў Менск, потым з Юлей пачаў сустракацца, мы ажаніліся, я застаўся ў Менску, і вось у 2020, в самым канцы 20-го, мы зноў мы з'ехалі з Беларусі, і ўжо больш за 5 гадоў жывем в эміграцыі, Беларусь больш не вярталіся за гэтыя 5 гадоў. І я заўважыў з аднаго боку, што стэрэатыпы пра Беларусь засталіся, тыя самыя, што і мою першую эміграцыю. Але з'явіліся новыя стэрэатыпы, але пры гэтым пачаўся працэс разбурэння стэрэатыпаў. То бок, гэта полномасштабное ворвание России в Украину, и оно сталося пачаткам сапраўды вялікіх нейкіх тэктанічных зменаў ва ўспрыманні Захадам Беларусі і Украіны. Упершыню, напэўна, людзі на Захадзе задумаліся, а што там за польскай мяжой, што там? Раней яны думалі, што там Расія. Это уяўлялася ім чымсьці абсалютна маналітным. І гэта таксама быў вельмі небяспечны, страшны стэрэатып. І з рэшткамі гэтага стэрэатыпу мы сутыкаемся дагэтуль. Калі мы
Мы, например, у Німеччині з Юлей там ходим на эти выставы, мы с историческими этими працуем там документами, ось, то мы натыкаемся на то, что нас дагэтуль вельмі часто долучают до России. Але штосьці змяняется, все больше людей на Заходе начинают цікавиться, что это за культура, что это за мовы. Я вспоминаю свою первую эмиграцию, 2007 год, я познакомился с белорусами, немецкими, и это были такие белорусы, которые казали, что ну, они охотно погоджались на то, что они никакие не белорусы, а российцы, они сказали, для нас это абсолютно никакой розницы немає. І коли я казав щось про білоруську мову, то гэтыя самые белорусы казали моим немецким знакомым: да не слухайте яго, эта мова уже вымерла давно, никто на ее не размовляет и не пишет. И он вам тут рассказывает некие байки, там. То есть вы слова это по-белорусскому не почуете. Так что, напевно, для меня это такий вот шлях змагання, ну, для всіх, я повторюся, білоруського, там шлях вечного змагання. Ми завжди мусимо супротстоять комусь, і на основі супротстояння ми вибудовуємо стратегії власного виживання. Але без гэтага ну просто ніяк. Далее, про что хотелось поговорить. Стереотипам властивая такая себе амбивалентность. З одного боку стереотип – это, безумовно, щось адмоўнае для нас такое. То, что замінае мысліць, что замінае нам критично ставиться до некой з'яви або особы, замінае нам рефлексовать. Мы разучиваемся думать, коли мы мыслим стереотипом. Стереотип завжди пропонує нам некое спрощене бачення, і він вводить нас у ту саму так звану зону комфорту. Нам здається, людям, які мислять стереотипами, здається, що вони все вже ведають, нічого не треба тлумачити. З другого боку, стереотип натурально це щось важне для чоловіка. Ми непозбежно, коли ми розмовляємо про щось, ми все одно маємо некие стереотипи. Стереотипи допомагають нам, вони дають некую кропку опори. Ось тут, напевно, я хочу запитатися у вас одразу. Ось якби країни і культури, про які у нас стереотипів нема. Просто їх не існує. Так. От, скажімо, я у вас запитаюся. Ботсвана. Що у нас є стереотипи або кліше, або Ботсвана? Мені. Есть, да? Это Африка, африканская краина, значит, недоразвитая. Мы вписываем это в такие огульноафриканские стереотипы. Але относно Ботсваны самой, ботсванской литературы, ботсванской Джаз продушал. ну, это ты бачишь, вот. Есть такие люди, вот. Дякую Богу, ті до Ботсвани все-таки. Ні, але до этого були туристи, які їдуть на лендроверах і глядять на жирафах і бігмут. Лаос. Ну. Я ведаю трохи про Лаос, тому що я цікавий ось історія этого регіону. Але от, ну, я думаю, що 90 чоловік со 100 про Лаос нічого не скаже. Да? І нам весь час здається так само, що от ми, наприклад, з Білорусі, так, і нам здається, що люди мусять ведати про нас щось таке, не стереотипне. У нас же є, що показати світ. В принципі, цікавая, з трагічним льосом така от нація. Насамрэч, большасць людей в гэтым свеце про Беларусь практычна нічога не ведаюць, ведаць не хочуць. І гэта зусім не іхная віна, яны якби і не мусяць. І тут, што важна, окей, яны не мусяць і не хочуць. І добра, і, як кажуць, добрай дорогі мы развітваемся і больш не побачымся. Але праблема ў тым, што людзі вельмі часта пачынаюць
складаць нейкія свае думкі, ўражанні пра Беларусь, не ведаючы пра яе анічога. Я чуў калісьці пра аднаго нямецкага пісьменніка, які прыехаў у Менск на 3 дні. Гэта была ягоная першая паездка ў Менск, першая і адзіная. Прыехаў 3 дні, пажыў і напісаў роман пра тоталітарную Беларусь. Яму хапіла 3 дзён разабрацца з усімі нюансамі нашага жыцця. Так што вот стэрэатыпы яны нам і дапамагаюць, і замінаюць больш, натуральна замінаюць. І тут, да чаго я хачу цяпер перайсці, насамрэч лепш для кожнай культуры, для кожнай нацыі, лепш, каб пра цябе стэрэатыпы все-таки былі, чым калі б іх не было наогул. Тут размова ідзе пра нейкую бачнасць, так? І пра Беларусь такія стэрэатыпы натуральна все-таки ёсць. І самы першы і галоўны стэрэатып пра Беларусь, ён складаецца з 3 словаў, і словы Александра Григорьевича Лукашенко. Это самы на сёння такі пазнавальны і вядомы вобраз Беларусі у свеце, такі персоніфікаваны вобраз. І нам в гэтым сэнсе яшчэ, я мушу сказаць, парадаксальным чынам пашанцавала, тому што назваць дыктатараў нейкіх афрыканскіх краін, азіяцкіх краін не ўсе людзі змогуць, а вот Лукашенко, в прынцыпе, у свеце ведаюць, і нават калі беларусам цікавіцца, это власне, Лукашенко. Не ведаюць. Да недавнего часу такие стереотипы про Беларусь были, ну, якія, Чорнобыль, все-таки шмат людей ведаюць про гэта, чулі. Хотя Чорнобыль это, натуральна, не толькі беларуская праблема, і не в Беларусі ён знаходзіцца. Але тым не менш. І калі мы задумаемся, то таких стереотипов на самом деле мало. Але яны існуюць. І тут, як бы, я падзяліў все гэтыя стэрэатыпы на такія 4 групы. Ёсць стэрэатыпы, гэта нашы стэрэатыпы адносна сябе. Ёсць стэрэатыпы, гэта нашы стэрэатыпы пра іншых. Ёсць таксама стэрэатыпы іншых пра нас. Чацвертая, ну, не ладно. Пачнем мы, напэўна, з нашых стэрэатыпаў пра сябе. І гэта для мяне вельмі цікавая